Змяняюцца правілы падачы на польскую шэнгенскую візу. Цяпер афармляць заяўку трэба будзе ў візавых цэнтрах згодна з месцам рэгістрацыі. Распараджэнне датычыць усіх абласцей, акрамя гарадзенскай. Там па-ранейшаму змогуць скласці дакументы на візу ўсе грамадзяне Беларусі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Так званы экстрэмізм не будзе мець тэрміну даўніны. Чарговая пагроза следчага камітэту беларусам замежжа. Розныя сілавыя структуры, розныя праваахоўныя органы спаборнічаюць у тым, як больш моцна ладзіць рэпрэсіі. Рэжым збіраецца прывезці замежных дыпламатаў у лагеры, дзе размяшчаюць украінскіх дзяцей, заяўляе афіцыйны Кіеў і заклікае да байкоту. Рэжым ажыццяўляе так званую зачыстку слядоў сваіх злачынстваў і вядзе вельмі актыўную інфармацыйна-прапагандысцкую кампанію. Трэба больш нараджаць. Наталья Качанова працягвае непакоіцца дэмаграфіяй. Кожная ініцыятыва чынавенства, яна, як правіла, пераўтвараецца ў такую фармальнасць. Беглыя не ўнікнуць пакарання, заяўляе следчы камітэт. А прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных структураў называе, цытата, экстрэмістамі, здраднікамі і бандытамі. І абяцае, што даб'ецца для іх завочных прысудаў. У гэты ж час дэмакратычныя сілы выстаўляюць абвінавачванні прадстаўнікам рэжыму Лукашэнкі. Падрабязней Валентин Васіленка. Усіх знойдзем, усіх пакараем. Вынікае з заявы намесніка старшыні следчага камітэту Сергея Аземшы аб апазіцыйных структурах за мяжой. Як сілавікі плануюць гэта зрабіць, невядома. Зрэшты, словы з пагрозамі могуць быць скіраваныя не толькі ды не столькі ў бок гэтак званых беглых. Сёння розныя сілавыя структуры, розныя праваахоўныя органы спаборнічаюць у тым, як больш моцна ладзіць рэпрэсіі супраць апанентаў, як больш моцна даказаць сваю лаяльнасць Лукашэнку. Імаверна, гэтым займаецца і кіраўніцтва следчага камітэту. Беларускую апазіцыю яны вінавацяць у экстрэмізме, тэрарызме і бандытызме. Удзельнікі самаабвешчаных экстрэмісцкіх і тэрарыстычных арганізацыяў, такіх як Каардынацыйная рада, Байпол, Белпол, НАУ, здзейснілі велічэзную колькасць злачынстваў на тэрыторыі Беларусі. Яны спрабавалі вярнуць у нашу краіну паўнавартасную арганізаваную злачыннасць. Хіба мы можам пакінуць усё гэта без пакарання? Сярод гэтых людзей самыя сапраўдныя бандыты і здраднікі радзімы. Следчы камітэт ужывае спецыяльнае вядзенне, што дазваляе расследаваць і даводзіць да суда справы, нават калі фігурант адсутнічае ў Беларусі. Гэтак сёлета ў сакавіку Менскі гарадскі суд вынес выракі ў справе Каардынацыйнай рады. Тых, хто праходзіў у ёй, вінавацілі ў намеры захапіць уладу і закліках да гэтага, у экстрэмізме, закліках да санкцыяў і распальванні варожасці. Асабіста я ўспрымаю гэта як спробу чарговага ціску на беларускі дэмакратычны рух, у тым ліку на Каардынацыйную раду. Гэта нічога новага. Тут мы бачым гэты пераслед грамадскіх і палітычных арганізацыяў, палітычных лідараў Беларусі, у тым ліку іх сем'яў, незалежных медыя, прызнанне ўсіх паўсюль экстрэмістамі. Зараз яны, каб нейкім чынам схаваць свае злачынствы, каб гэта не было ў павестцы, яны спрабуюць увесь эфір забіць новымі справамі. І сістэмна адкрываюць новыя спецвытворчасці, узбуджаюць новыя расследаванні, дакідваюць новыя тэрміны, абы гаварылі не пра іх злачынствы, а абвінаваціць менавіта тых, хто з іх злачынствамі змагаецца. Дэмакратычныя сілы выстаўляюць свой спіс абвінавачанняў на адрас рэжыму Лукашэнкі. Ва злоўжыванні ўладаю, фальсіфікацыі выбараў, згоне самалётаў, злачынствах супраць чалавечнасці ды злачынствах агрэсіі, а таксама ў пазасудовых расправах з апанентамі. Проста трэба быць цярплівымі і трэба быць гатовымі, што заўтра гэтых кіраўнікоў Акрэсціна і жодзінскай турмы прапагандыста Азаронка не асудзяць. Але ўсе доказы іх віны, іх злачынстваў, яны павінны фіксавацца ўжо сёння. Бо калі той момант адкрыецца, ужо ўсё будзе падрыхтавана. Дамагаецца дэмакратычная апазіцыя і ордеру міжнароднага крымінальнага суда на арышт Лукашэнкі за вываз украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў. Падобны рэжым гэтая сітуацыя турбуе. Паводле МЗС Украіны, беларускі бок хоча прывесці да украінскіх дзяцей з Лісічанску і Севераданецку, якія нібыта адпачываюць у Беларусі, заходніх дыпламатаў. Валентин Васіленка, Белсат.
МЗС Украіны заклікаў замежных дыпламатаў у Беларусі ігнараваць прапанову рэжыму Лукашэнкі наведаць лагеры, дзе размяшчаюцца дзеці, вывезеныя з акупаваных частак Украіны. Паводле ведомства, гэта мае адбыцца 4 кастрычніка. Ініцыятыву нам пракаментаваў Павел Латушка. Режим ажыццяўляе так званую зачыстку слядоў сваіх злачынстваў і вядзе вельмі актыўную інфармацыйна-прапагандысцкую кампанію, спрабуючы увесці ўзман грамадскую думку як міжнародную, так і ўнутры беларускую. Мы дакладна ведаем, што намі ідэнтыфікаваныя канкрэтныя дзеці, у тым ліку дзеці-сіроты з тэрыторый акупаваных Украіны, якіх вывозіў рэжым Лукашенка на тэрыторыю Беларусі і працягвае вывозіць. Улетку Народнае антыкрызіснае ўпраўленне перадало пракурору міжнароднага крымінальнага суда ў Гаазе доказы прымусовага вывазу украінскіх дзяцей у Беларусь. У дакументах фігуруюць Александр Лукашенко, дзяржсакратар саюзнай дзяржавы Дмітрый Мезенцаў, дырэктар Беларускалію Іван Галаваты, паралімпіец Алексей Талай ды дырэктарка данецкай арганізацыі «Дельфіны» Вольга Волкова. Заўтра, 1 кастрычніка, набудзе моц цэлы шэраг эканамічных зменаў. Пачнем з добрага. Некаторыя медыкі атрымаюць больш грошай. Напрыклад, у рэабілітолагаў з'явіцца даплата за асаблівасці прафесійнай дзейнасці. А ў псіхолагаў, фізікаў і хімікаў гэтая даплата таксама падвысіцца. Тэму працягне Аліна Скарбунова. Міністэрства аховы здароўя ўвяло надбаўкі за складанасць і напружанасць працы для работнікаў падпарадкаваных яму бюджэтных арганізацыяў. Велічыня гэтых надбавак вар'юецца ад 80 до 120% ад акладу. З 1 кастрычніка падвысіцца грашовая дапамога на пахаванне на 29 рублёў 30 копеек. Яе памер залежыць ад сярэдняга заробку па краіне і змяняецца штомесяц. Таксама з заўтрашняга дня будуць больш каштаваць цыгарэты. Некаторыя маркі вырастуць у цане на 15 копеек, а некаторыя нават на 45. Мацней за ўсё падаражэюць цыгарэты градзенскай табачнай фабрыкі «Нёман» і прадпрыемства «Интертабака». Из-за вот этих повышений акцизов никто курить не... Ну, и может быть кто-то и бросит, но это очень малое количество людей. Они просто будут больше платить ну, скажем так, вот этому большому монополисту. То есть это очевидная финансовая выгода для режима, когда и серые схемы не закрываются, и свой же внутренний потребитель начнет платить за эти услуги, за эти товары больше. Цены на цыгареты павялічыліся, бо падаражэлі акцызы. Гэта прадугледжана адноўленым падатковым кодексам у межах беларуска-расейскай дамовы. Что касается уравновешивания разного рода тарифов и акцизов, это связано с тем, что очень много белорусских табачных изделий и алкогольных попадали на российский рынок, и это, конечно, Россия посчитала, что она теряет доход в бюджет. Вопрос, достаточно ли будет платежеспособность населения для того, чтобы покупать по более высоким ценам определенные табачные или алкогольные изделия. Што ж да ліміту на ўвоз тавараў і пасылак за мяжы, то ён не зменіцца, як таго хацеў дзяржаўны памежны камітэт. Прынамсі, яшчэ паўгода безмытна ўвозіць наземным транспартам можна будзе тавары і атрымліваць пасылкі на суму до 1000 еўраў і вагою до 31 кілаграма. Пакінуць ліміты на папярэднім узроўні пастанавіла Еўразійская эканамічная камісія. Для белорусского режима любой вывоз валюты за рубеж представляет угрозу. То есть фактически это недополученная прибыль от госорганизаций, которые есть. И это, конечно же, для них большая проблема. Да? Но и рано или поздно они ее будут решать, они будут ужесточать какой-то навоз, это однозначно. Для пенсионеров кастрычнік апошні месяц дзеяння зніжак на праезд у цягніках. Скарыстацца 50% льготаю яны могуць на рэгіянальных лініях эканом-класу. Аліна Скрабунова, Белсат. Прадстаўнікі рэжыму непакояцца дэмаграфічным пытаннем. Прапановы чыноўнікаў па рашэнні гэтай праблемы сапраўды ўражваюць. Ад увядзення крымінальнай адказнасці за прапаганду бяздзетнасці да арганізацыі паездак самотных беларусак ва Узбекістан, дзе нібыта колькасць мужчынаў перавышае лічбу жанчын. Тэму працягне Наста Печанькова. Часики тикают. Наталья Качанова зноў заговорила о проблеме демографии. Чыноўніца заклапочаная тым, што беларускі пазней выходзяць замуж, ажно ў 27 гадоў, і як вынік пазней нараджаюць.
У нас рождаемость очень невысокая, но, в принципе, это не только, как бы, там, можно сказать, особенность Беларуси, это, и, в принципе, наблюдается и в других европейских государствах, но у нас это становится все более и более критично. Згодна статыстыку Белстату, за мінулы год беларусы сталі пазней брацца шлюбам. Гэтак у сярэднім жанчына ўпершыню выходзіць замуж у 26 з паловаю гадоў. Да параўнання ў суседняй Літве у 28, у Эстоніі у 30. Сярод рэкардсменак немкі ды шведкі 32 и 35 гадоў адпаведна. Чем лучше человек получает образование, он думает о своих будущих доходах, чтобы он смог содержать ту же семью. И вот в связи с этим он уже более так обдуманно подходит к вопросу брака. Выпраўляць праблему чыноўнікі збіраюцца з дапамогою праваслаўнай царквы. Прадстаўнікі духавенства мусяць прышчапіць беларускім жанчынам правільныя сямейныя каштоўнасці. Размовы пра важнае шчаслівая сям'я, моцная дзяржава пройдуць па ўсёй краіне, у тым ліку сярод маладых дзяўчат і нават дзяцей дашкольнага ўзросту. Эфектыўнасць такіх крокаў ставіць пад сумнеў праваслаўны святар Георгій Рой. Маладыя пары не надта і хочуць браць царкоўны шлюб, і, значыцца, не надта прыслухоўваюцца да меркавання царквы. Вось, і думаць пра тое, што калі свяшчэннік там кудысьці прыйдзе на нейкую там афіцыйную сустрэчу з жанчынамі, дзяўчынамі, і яны раптам усе там зменяць сваё меркаванне, гэта па меншай меры наіўна. Калабарацыя чыноўнікаў з духавенствам у прасоўванні традыцыйных каштоўнасцяў можа стаць яшчэ адным крокам да прыняцця закону о прапагандзе ЛГБТ-супольнасці ды чайлд-фрі, пра рыхтаванне якога на пачатку верасня заявіла Генеральная пракуратура Беларусі. Яны не вельмі жадаюць яго прымаць прям афіцыйна, магчыма, з-за таго, што яны жадаюць мець магчымасць атрымаць нейкія грошы ад развязу на праграмы там для так званай сексуальнай адукацыі ў школах, якія, канешне, будуць заключацца ў прасоўванні гэтага ўсяго. Пры гэтым рэжым абмяжоўвае беларусак не толькі ў выбары сямейнай мадэлі, але і ў прафесійнай сферы. Напрыклад, паводле ўсё той жа Качанавай палітыка і прэзідэнцтва справа выключна мужчынская. Такія наратывы чыноўніца прасоўвала ў эфіры БТ падчас запісу дзіцячай праграмы «100 пытанняў даросламу». Шкляная столя ў Беларусі існуе. У Беларусі, на жаль, існуюць гэтыя прадрассудкі, што жанчыны не могуць быць не толькі там прэзідэнтам краіны, але, напрыклад, і прэзідэнткай кампаніі. То бок існуе такі міф, што там вось жанчына ўсё ж такі чамусьці абавязаная там вось больш часу праводзіць з дзецьмі. Пакуль унутры краіны голас беларусак прыглушаны, яны гучна заяўляюць пра свае правы за яе межамі. У нашай краіне вельмі шмат жанчын, яны гніюць у турмах, яны ціряюць сваё жыццё, сваё здароўе. І я хочу, каб пра іх ведалі таксама і польскія жанчыны і падтрымоўвалі іх. Наста Печанькова, Белсат. 1000 дзён за кратамі. Столькі ў зняволенні трымаюць Паліну Шарэнду-Панасюк. Больш за палову, то бок больш за 500 дзён, палітзняволеная правяла ў штрафным ізалятары альбо ў памяшканні камернага тыпу. У панядзелак маці 2 дзяцей прызначылі новы, ужо трэці, так званы суд. Раней Паліна Шарэнда-Панасюк на знак пратэсту супраць здзекаў і катаванняў адмовілася ад беларускага грамадзянства. Муж палітзняволенай звяртае ўвагу, што Паліну тэрмінова трэба вызваліць, яна мае патрэбу ў медычнай дапамозе. Ёсць хвароба печонкі, праблема, якую трэба вырашаць без нагляду лекараў. Гэта хвароба, ясна, што будзе толькі горш. Паліна адзінае, што Паліна скардзіцца зараз, гэта тое, што вельмі моцна спасела зрок і скардзіцца таксама на боль у хрыбетніку. Паліна будзе першым палітвязням, якога будуць судзіць па 14-11 артыкуле, калі все тэрміны зняволення ўжо скончыліся. Фактычна яе трымаюць па міжнародным праву, трымаюць незаконна. Сітуацыя з Палінай паказвае добра, што толькі сілай можна вызваліць Паліну і іншых палітвязняў. Таму, карыстаючыся момантам, я хочу заклікаць міжнародныя арганізацыі не збаўляць ціск на рэжыму Лукашенка. Першае, што трэба зрабіць зараз сітуацыя, калі на палітвязняў проста забіваюць турму, гэта спыніць любы транзіт грузаў, транзіт тавараў праз Беларусь. Сербія распачала сцягванне цяжкіх танкаў ды артылерыі на мяжу з Косавам.
Вашингтон просіць Белград адвесці войскі на месца сталай дыслакацыі. Дзяржсакратар ЗША Энтоні Блінкен патэлефанаваў прэзідэнту Сербіі Александру Вучычу і заклікаў, цытата, да неадкладнай дээскалацыі і вяртання да дыялогу. Пра іншыя важныя падзеі ў свеце распавядзе Руслан Ігнатовіч. У Словаччыне датэрміновыя парламенцкія выбары. Іх вынік можа вызначыць далейшую замежную палітыку гэтай краіны, а таксама аб'ёмы дапамогі ўкраіне, якая абараняецца ад расійскай агрэсіі. За месцы ў парламенце змагаюцца 25 палітычных партыяў. Паводле звестак экзіт-полаў, асноўнае суперніцтва разгортваецца паміж прарасійскую сілую кірунак сацыяльная дэмакратыя і ліберальную праеўрапейскую партыяй прагрэсіўная Славаччына. Першыя вынікі выбараў будуць вядомыя ўначы 1 кастрычніка. У Киеве прайшоў міжнародны форум абароннай прамысловасці з удзелам 252 кампаніяў з больш чым 30 краінаў. На адкрыцці Владзімір Зеленскі аб'явіў аб стварэнні міжнароднага альянсу для вытворчасці зброі на тэрыторыі Украіны. Мы зацікавлені ў лакалізацыі виробництва. Мы зацікаўленыя ў лакалізацыі вытворчасці тэхнікі, неабходнай для нашай абароны. І кожнай з тых перадавых абарончых сістэмаў, якія выкарыстоўваюцца нашымі жаўнерамі, дадаюць сёння ўкраіне найлепшыя вынікі на фронце. МЗС Украіны паведамляе, што да альянсу ўжо далучыліся 38 вытворцаў зброі з 19 дзяржаваў. Спіс краінаў і кампаніяў не падаецца. Турэцкая кампанія «Байрактар» інвестуе $100 мільёнаў у 3 праекты ва ўкраіне. Пра гэта паведаміў генеральны дырэктар кампаніі Халук Байрактар. Паводле яго, адным з праектаў будзе завод для вытворчасці знакамітых баявых беспілотнікаў. Халук Байрактар чакае, што супраца стане узаемавыгаднай і на ударных дронах будуць выкарыстоўвацца украінскія рухавікі. Будаўніцтва заводу ўжо распачатае і мусіць закончыцца праз 1,5 года. Арменія падала пазоў супраць Азербайджану ў міжнародны суд ААН. Ереван абвінавачвае Баку ў прыцісканні правоў армянаў у Нагорным Карабаху. Арменія дамагаецца, каб суд забавязаў Азербайджан даць магчымасць пакінуць Карабах усім ахвотным і забяспечыць доступ у рэгіён місіі ААН і Чырвонага крыжа. Тым часам урад Азербайджану і ААН дамовіліся накіраваць у Нагорны Карабах міжнародную місію. Яна прыедзе найбліжэйшымі днямі. Тым часам са 120 тысяч армянаў, якія жылі ў Карабаху, 100 тысяч ужо збеглі ў Арменію. У амерыканскім Нью-Йорку аб'яўлены рэжым надзвычайнага становішча з прычыны паводкі, выкліканай моцнымі дажджамі. У мегаполісе затопленыя вуліцы, парушаны транспартны рух, зачыненыя некаторыя лініі метро. Аэрапорт Ла-Гуардыя вымушаны быў скараціць час сваёй працы. Ратавальныя службы ЗША паведамляюць, што ў зоне падтаплення жывуць больш за 8 мільёнаў чалавек. Людзей просяць не выходзіць на вуліцы. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Гаспадарства, на гэтым у аб'ектыве сёння ставім кропку. Заклікаю падпісвацца на нашы YouTube-каналы, а таксама на нашыя профілі ў сацыяльных сетках. Але памятайце, калі ласка, пра ўласную бяспеку. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара.